Трагедыя адбылася раніца 17 ліпеня ў двары шматпавярхоўкі. У той дзень дзяўчынка знаходзілася дома разам з мамай. Па папярэдняй інфармацыі, на падаконнік дзіця забралася па канапе, якая стаяла побач. Установлено, что малолетняя в указанный день находилась дома вместе со своей матерью. Непосредственно до несчастного случая мать открыла окно в комнате, в которой находилась ее малолетняя дочь, и вышла в соседнюю комнату. Ребенок осталась на непродолжительное время одна в комнате. На зямлю дзяўчынка выпала з 5-го паверха з цяжкімі траўмамі галавы і тулава. Яна была дастаўлена ў Брэсцкую абласную бальніцу. З мэтай высвятлення ўсіх абставін трагедыі следчымі назначена крыміналістычная экспертыза. В этой части хотелось бы, конечно же, обратиться к родителям несовершеннолетних, малолетних детей, порекомендовать им проводить с детьми разъяснительную работу, что, конечно же, в 100 крат обезопасит их от получения телесных повреждений. Сітуацыя насцярожвае. За апошнія 3 месяцы гэта не першы выпадак, калі дзеці выпадаюць з вокнаў шматпавярховак. 9 мая з 7-го паверха выпаў 7-гадовы хлопчык. 20 мая ў інтэрнаце аграгарадка Чарнаўчыцы Брэсцкага раёна з акна 4-го паверха выпаў 3-гадовы хлопчык. Усіх дзяцей своечасова даставілі ў бальніцу з пераломамі. Гэта на шчасце. Выпадкі пацвярджаюць, звычайная непрадбачлівасць і няўважлівасць бацькоў можа прывесці да непапраўных наступстваў.